Чытаю малітвы на беларускай мове. Малітвы ранішнія. Устаўшы ад сну перад усякай іншай справай, устань благагавейна перад усевідушчым Богам і, робячы на сябе знак крыжа, скажы: Во імя Айца і Сына і Святага Духа. Амінь. Потым трохі пачакай, пакуль усе пачуцці твае супакояцца і думкі твае пакінуць усё зямное. І тады гавары наступныя малітвы без паспешнасці і з увагай сардэчнай. Малітва мытара. Божа, будзь міласцівы да мяне грэшнага. Малітва пачынальная. Госпадзе Ісусе Хрысце, Сыне Божы, дзеля малітваў Прэчыстай Тваёй Маці і ўсіх святых памілуй нас. Амінь. Слава Табе, Божа наш, слава Табе. Малітва Святому Духу. Цару Нябесны, Уцяшыцелю, Духу истины, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш. Скарбніца дабра і жыцця, Падацелю, прыйдзі, усяліся ў нас і ачысці нас ад усякай нечыстаты, і спасі, добры, душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прасвятая Троіца, памілуй нас. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, прабач беззаконне нашы, Святы, наведай і ацалі немачы нашай, дзеля імя Твайго. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе царства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам даўгі нашы, як і мы даруем даўжнікам нашым, не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Трапары троічныя. Устаўшы ад сну, прыпадаем да Цябе, добры, і ангельскую песню спяваем Табе, магутны. Святы, святы, святы Ты, Божа, праз Багародзіцу памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. З пасцелі сну Ты падняў мяне, Госпадзе, розум мой прасвятлі, сэрца і вусны мае адкрый, каб апяваць Цябе, Святая Троіца. Святы, святы, святы Ты, Божа, праз Багародзіцу памілуй нас. І цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Неспадзявана суддзя прыйдзе, і ўчынкі кожнага выявяцца, але са страхам усклікнем апоўначы: Святы, святы, святы Ты, Божа, праз Багародзіцу памілуй нас. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Малітва да Прасвятой Троіцы. Устаўшы ад сну, дзякую Табе, Святая Троіца, што па вялікай Тваёй дабрыні і доўгацярпенню не загневаўся Ты на мяне, ленівага і грэшнага, і не загубіў мяне з беззаконнямі маімі, паказаў сваё звычайнае чалавекалюбства і падняў мяне, калі я ляжаў без памяці, каб я ўстаў рана і славасловіў уладу Тваю. І цяпер прасвятлі мае вочы духоўныя, адкрый мае вусны, каб мне навучацца слову Твайму і разумець запаведзі Твае, і выконваць волю Тваю, і праслаўляць Цябе з удзячнасцю сардэчнай, і апяваць усесвятое імя Тваё. Айца і Сына, Святага Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, пакланімся Цару нашаму Богу. Прыйдзіце, пакланімся і прыпадзем да Хрыста, Цара нашага Бога. Прыйдзіце, пакланімся і прыпадзем да самога Хрыста, Цара і Бога нашага. Псалом 50. Памілуй мяне, Божа, па вялікай міласці Тваёй, па мноству шчодрасці Тваіх, ачысці беззаконні мае. Зусім абмый мяне ад беззаконня майго і ад граха майго ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, грэх мой перада мною заўжды. Перад Табой адзіным я саграшыў, зло перад Табой учыніў, так што Ты справядлівы ў словах Тваіх і беззаганны ў судзе Тваім. Бо вось у беззаконнях зачаты я, і ў грахах нарадзіла мяне маці мая, бо вось ісціну ўзлюбіў Ты, невядомае і тайнае з прэмудрасці Тваёй адкрыў Ты мне. Акрапіш мяне ісопам, і буду чысты, абмыеш мяне, і буду за снег бялейшы, дасі мне пачуць радасць і вясялосць. Узрадуюцца косці пакорныя. Адвярні аблічча Тваё ад грахоў маіх і ўсе беззаконні мае ачысці. Сэрца чыстае сатвары ва мне, Божа, і дух праўды абнаві ва ўтробы унутры мяне. Не адкінь мяне ад аблічча Твайго, Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць спасення Твайго і духам уладарным умацуй мяне. Я навучу беззаконным шляхам Тваім, і грэшныя да Цябе ўзвярнуцца. Уратуй мяне ад крыві, Божа, Божа спасення майго, і ўзрадуецца язык мой праўдзе Тваёй. Госпадзе, вусны мае адкрыеш, і вусны мае абвясцяць хвалу Тваю, бо калі б Ты захацеў ахвяры, то я даў бы, але ўсеспаленне не мілае Табе. Ахвяра Богу — дух скрушаны, сэрцам скрушаным і пакорлівым Бог не пагарджае. Ашчасліў, Госпадзе, з ласкі Тваёй Сіон, і няхай збудуюцца сцены Ерусаліма, тады мілай Табе будзе ахвяра праўды, прынашэнне ўсеспалення, тады пакладуць на ахвярнік Твой цяльцоў. Сімвал веры. Верую во единого Бога Айца Вседержителя, Творца неба и земли, усяго бачнага и нябачнага, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога істиннага ад Бога істиннага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спасення сышоў з нябёс і ўцелесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Панціі Пілаце і пакутаваў, быў пахаваны, і ўваскрэс на трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, яго царству не будзе канца. І Духа Святага Господа Жыватворчага, што ад Айца зыходзіць, што з Айцом і Сынам разам пакланяемы і славімы, што гаварыў праз прарокаў, у адзіну святую саборную апостальскую царкву, вызнаю адно хрышчэнне для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Малітва першая святога Макарыя Вялікага. Божа, ачысці мяне, грэшнага, бо я ніколі не зрабіў добрага перад Табою, але збаў мяне ад злога, і няхай будзе ва мне воля Твая, каб я неасуджаны адкрыў вусны мае недастойныя і ўсхваліў імя Тваё святое, Айца і Сына, Святага Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Малітва вторая, другая таго ж святога. Устаўшы ад сну, я апоўначы песню прынашу Табе, Спасителю, і прыпадаючы, усклікаю да Цябе: не дай мне заснуць грахоўнай смерцю, а пашкадуй мяне, добравольна распяты, і як ляжу я ў ляноце, хутка паднімі мяне, спасі мяне, як стаю і малюся, і пасля сну начнога дай зазяць нада мною дню безгрэшнаму, Хрысце Божа, спасі мяне. Малітва трэцяга таго ж святога. Да Цябе, Уладару чалавекалюбны, устаўшы ад сну, я звяртаюся, да спраў Тваіх прыступаю па міласэрнасці Тваёй і малюся Табе: памажы мне ва ўсякі час, ва ўсякай рэчы, захавай мяне ад всякай злой рэчы ў свеце і ад д'явальскага уздзеяння, і спасі мяне, і ўвядзі ў царства Тваё вечнае, бо Ты мой стварыцель усякага добра, памысліцель і падацель, да Цябе ўсё спадзяванне мае, і Табе славу ўзношу цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Малітва чацвёртая таго ж святога. Госпадзе, Ты вялікай Тваёй дабрынею, вялікімі шчодрасцямі Тваімі даў мне, рабу Твайму, мінулы час ночы гэтай без напасці прайсці да всякага зла супраціўнага. Ты сам, Уладару, Творца всякага, спадобь мяне ў істинным Тваім святле і прысвятленым сэрцам выконваць волю Тваю цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Малітва пятая святога Васілія Вялікага. Госпадзе, Вседержителю Божа, сілы ўсякай плоці, Ты ў вышнях жывеш і на нізіны спаглядаеш, сэрца і думкі назіраеш, і ясна ведаеш тайны чалавечае, беспачатнае і вечнаснае святло, што не мае змянення, не дае ценю. Ты сам, неўміручы Цару, прыймі маленне наша, які мы ў цяперашні час, спадзяючыся на мноства шчодрасці Тваіх, нячыстымі вуснамі прыносім Табе, даруй нам правіннасці нашы, учыненыя намі дзеяннем, словам і думкою, свядомай ці несвядомай, і ачысці нас ад всякай нечыстаты плоці і духа, і дай нам з нядрэмным сэрцам і цвярозаю думкаю ўсю ноч цяперашняга жыцця прайсці ў чаканні прышэсця светлага і слаўнага дня адзінароднага Твайго Сына, Господа і Бога Спасителя нашага Ісуса Хрыста, калі са славы Суддзя ўсіх прыйдзе кожнаму аддаць паводле ўчынкаў яго, каб не ў ляжанні ў ляноце, а нядрэмнымі і на нагах, у выкананні запаведзяў яго, мы былі знойдзены гатовы ўвайсці з ім у радасці ў бажэственным хорам славы яго, дзе святкуючых голас несціханы, невымоўныя асалоды сузіральнікаў невыказнага хараства аблічча Твайго, бо Ты істиннае святло, якое прасвятляе, асвячае ўсё, і Цябе. апявае ўсё стварэнне, на векі вякоў. Амінь. Малітва шостая таго ж святога. Цябе благаслаўляем, Вышні Божа і Госпадзе міласці, які заўсёды робіш з намі вялікае, недаступнае разуменню, слаўнае і дзівоснае, на што і ліку няма, які даў нам сон для супакаення немачы нашай, аслаблення утомленасці знясіленай плоці. Дзякуем Табе, што не загубіў нас беззаконнямі нашымі, паказаў сваё звычайнае чалавекалюбства і падняў нас, калі мы ляжалі без памяці, каб мы славасловілі ўладу Тваю. Таму молім бязмерную Тваю добрасць: прасвятлі нашы думкі, вочы і розум наш ад цяжкага сну, ляноты абудзі, адкрый нам вусны і напоўні іх хвалою Табе, каб мы маглі непарушана апяваць і праслаўляць Цябе ва ўсім усіх славімому Богу, беспачатнага Айца, адзінародным Тваім Сынам, усесвятым і добрым жыватворным Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Малітва сёмая да Пресвятой Багародзіцы. Апяваю благадаць Тваю, Уладычыца, малю Цябе, розуму і благадаццю адары, хадзіць правільна мяне навучы шляхам Хрыстовых запаведзяў, нядрэмнасць у спеве ўмацуй, маркоты сон адганяючы, звязаны ланцугамі грэхападзенняў малітвамі Тваімі вызвалі, Бога невеста, уначы мяне, удзень ахоўвай, ад ваяўнічых ворагаў ратуючы мяне, Ты, якая жыццядацеля Бога нарадзіла, мяне, памерлага ад страсцей, ажыві, Ты, якая святло невячэрняе нарадзіла, душу мою слепшую прасвятлі, о, дзівосны хорам уладара, домам Духа Бажэственнага мяне ўчыні, Ты, якая лекара нарадзіла, вылечы душы мае шматгадовай страсці, мяне, жыццёваю бураю захопленага, на сцяжыну пакаяння скіруй, ратуй мяне ад агню вечнага, ад чарвяка лютага і тартара, не ўчыні радасці для дэманаў з мяне, у многіх грахах павіннага, вінаватага, новым зрабі мяне змарнелага ад неадчувальных, найчысцейшае саграшэнняў, далёкім ад мукі ўсякае пакажы мяне, уладара ўсіх умалі нябесных мне дасягнуць радасці з усімі святымі спадобі. Прасвятая Дзева, пачуй голас нягоднага раба Твайго, дай ліцем слязам маім, прачыстай душы маёй нечыстоты ачышчаючы, стогны ад сэрца прыношу Табе няспынна, падтрымай, Уладычыца. Малітвеннае служэнне маё прымі, Богу міласэрнаму прынясі, вышэйшая за анёлаў, узнімі мяне, не даўшы са светам змяшацца мне, светланосная за нябесную духоўную благадаць на мне скіруй, рукі ўзнімаю, адкрываю, забруджаныя нечыстотай вусны для усхвалення найчысцейшае, ад душатленных мяне нападаў пазбаў, старанна умаляючы Хрыста, якому пашана і пакланенне належыць цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амінь. Малітва восьмая да Госпада нашага Ісуса Хрыста. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, дзеля вялікай любові Ты сышоў і уцелесніўся, каб спасці ўсіх, дык вось, Спасителю, спасі мяне па благадаці, малю Цябе, бо калі за ўчынкі спасеш мяне, то гэтага не благадаць і дар, а хутчэй абавязак. О, багаты што шчодрасцямі невымоўна ў міласці, Ты сказаў, Хрысце мой: «Хто веруе ў мяне, той жывы будзе і не ўбачыць смерці навекі». Калі ж вера ў Цябе спасае тых, хто ў адчаі, то вось я верую, спасі мяне, бо Ты мой Бог і Стварыцель, і вера замест учынкаў няхай залічана будзе мне, Божа мой, бо Ты зусім не знойдзеш учынкаў, якія апраўдаюць мяне, але той веры маей няхай дастаткова будзе замест усіх іх, яна няхай адказвае, яна няхай апраўдае мяне, яна няхай зробіць мяне удзельнікам вечнай славы Тваёй, каб не выкраў мяне сатана, не пахваліўся, слова, што ён зрабіў мяне з Тваёй рукі, з-пад Тваёй аховы, але ці хачу, ці не хачу, спасі мяне, Хрысце, Спасителю мой, паспяшы скора, бо хутка загіну. Ты ж, Бог мой, ад улоне маці маёй, спадобі мяне, Госпадзе, цяпер узлюбіць Цябе, як некалі я злюбіў той самы грэх, і ўжо служыць Табе без ляноты шчыра, як я служыў раней сатане лжываму, лепш буду служыць Табе, Господу і Богу майму Ісусу Хрысту, ва ўсе дні жыцця майго, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амінь. Святы анёле, пастаўлены ахоўваць маю бедную. Малітва 9 да анёла-ахоўніка. Святы анёле, пастаўлены ахоўваць маю бедную душу і няшчаснае жыццё, не пакінь мяне грэшнага, не адступі ад мяне за неўтрыманасць маю, не дай магчымасці злому дэману авалодаць мною праз перавагу гэтага смяротнага цела, возьмі моцна гаротную і голую руку маю і выведзі мяне на шлях спасення. О, святы анёле Божы, ахоўнік і заступнік беды маёй душы і цела, ўсё мне прабач, чым я зняважыў Цябе ўсе дні жыцця майго, і калі я чым саграшыў гэту мінулую ноч, абарані мяне ў цяперашні дзень і захавай мяне ад всякай спакусы варожай, каб я ніякім грахом не ўгнявіў Бога, і маліся за мяне Господу, каб ён умацаваў мяне ў страху сваім і зрабіў мяне рабом, дастойным сваёй добрасці. Амінь. Малітва 10 да Пресвятой Багародзіцы. Прасвятая Уладычыца мая Багародзіца, святымі Тваімі ўсемагутнымі малітвамі адгані ад мяне, пакорлівага і няшчаснага раба Твайго, маркоту, непамятлівасць, неразумнасць, нядбайнасць і ўсе нячыстыя, злыя і кашчунскія думкі з беднага майго сэрца і з змрачэнага розуму майго і пагасі полымя страсцей маіх, бо я убогі і няшчасны, і пазбаў мяне ад шматлікіх згубных успамінаў і намераў і ад усіх учынкаў злых вызвалі мяне, бо Цябе благаслаўляць усе роды і славіцца найпрачэснейшае імя Тваё на векі вякоў. Амінь. Малітвенны зварот да святога, імя якога носіш. Малі Бога за мяне, святы угоднік Божы, імя, бо я шчыра да цябе звяртаюся, скорага памочніка і малітвенніка за душу маю. Песня да Прасвятой Багародзіцы. Багародзіца Дзева, радуйся, благадатная Марыя, Гасподзь з табою, благаславенная ты сярод жанчын, і благаславёны плод улоння Твайго, бо ты нарадзіла Спасіцеля душ нашых. Трапар крыжу і малітва за бацькаўшчыну. Спасі, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю, перамогу праваслаўным хрысціянам над праціўнікамі даючы і Тваім крыжам ахоўваючы народ Твой. Малітва за жывых. Спасі, Госпадзе, памілуй айца майго духоўнага, імя, бацькоў маіх, імёны, сваякоў, імёны, начальнікаў, настаўнікаў, дабрадзеяў, імёны іхнія, і ўсіх праваслаўных хрысціян. Малітва за спачылых. Упакой, Госпадзе, душы спачылых рабоў Тваіх, бацькоў маіх, сваякоў, дабрадзеяў, імён іх і ўсіх праваслаўных хрысціян, і прабач ім усе саграшэнні вольныя і міжвольныя, і падай ім Царства Нябеснае. Калі можаш, чытай замест кароткіх малітваў за жывых і спачылых наступны памяннік. За жывых. Памяні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, міласці, шчодрасці Твае адвечныя, за якіх Ты стаў чалавекам, і распяцце і смерць дзеля спасення тых, хто правільна веруе ў Цябе, перацярпець пажадаў, і, уваскрэснуўшы з мёртвых, Ты ўзнёсся на нябёсы і сядзіш праваруч ад Бога Айца і прыхільненька прымаеш пакорлівыя малітвы тых, хто ўсім сэрцам кліча Цябе. Прыхілі вуха Твае і пачуй пакорлівую малітву маю, недастойнага раба Твайго, які прыносіць яе Табе як пах водару духоўнага, за ўсіх людзей Тваіх, і найперш памяні Царкву Тваю святую, саборную, апостальскую, якую здабыў Ты пачэснаю сваёй крывёю, ацвярдзі яе, умацуй, пашыр, памнож, заміры, захавай навек непераможную варотамі пякельнымі, нязгоду паміж царквамі уціхамір, ганенне у язычнікаў загасі, і узнікненню ерасяў хутка перашкодзь і выкарані іх, і нішто сілою Святога Твайго Духа ператвары. Спасі, Госпадзе, памілуй Богам сцверджаную краіну нашу, уладу і воінства яе, каб нам весці ціхае і спакойнае жыццё з усёй набожнасцю і годнасцю. Спасі, Госпадзе, памілуй вялікага гаспадара айца нашага, свяцейшага патрыярха Кірыла, і экзарха яго, гаспадара нашага высокапрэсвяшчэннейшага мітрапаліта Паўла, прасвяшчэнных мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў праваслаўных і таксама іерэяў, дыяканаў і ўвесь прышч царкоўны, які Ты паставіў пасвіць духоўна Тваё стада, і малітвамі іх памілуй, спасі мяне грэшнага. Спасі, Госпадзе, памілуй айца майго духоўнага, імя яго, і святымі яго малітвамі прабач мае саграшэнні. Спасі, Госпадзе, памілуй бацькоў маіх, імёны, братоў, сясцёр, сваякоў маіх па плоці, усіх бліжніх роду майго і сяброў, і дай ім Твае зямныя і нябесныя даброты. Спасі, Госпадзе, памілуй старых і маладых, убогіх і сірот, і ўдоў, хворых і засмучаных, тых, што ў бядзе і ў няшчасці, пад уціскам і ў няволі, таксама ў цямніцах, ссылках, асабліва ж рабоў Тваіх, якія за Цябе і веру праваслаўную праследуюцца з бязбожнымі язычнікамі, ерэтыкамі, памяні іх, наведай, умацуй, уцешы скора сілою Тваёй, палёгку ў вызваленні і выратаванні ім падай. Амінь. Без амінь суть. Спасі, Госпадзе, памілуй пасланых на службу падарожных айцоў і братоў нашых і ўсіх праваслаўных хрысціян. Спасі, Госпадзе, памілуй тых, каго я па неразумнасці сваёй спакусіў, са шляху спасительнага звёў, да ўчынкаў злых ганебных прывёў, божественным Тваім промыслам на шлях спасення зноў іх вярні. Спасі, Госпадзе, памілуй тых, што ненавідзяць і крыўдзяць мяне, нападаюць на мяне, і не дай ім загінуць за мяне грэшнага. Тых, што ад праваслаўнай веры адступілі, пагібельным ерасямі асляпленыя, прасвятлі святлом пазнання Цябе і да святой Тваёй апостальскай саборнай царквы далучы. За спачылых. Памяні, Госпадзе, тых, што з жыцця гэтага адышлі, свяцейшых патрыярхаў, прасвяшчэннейшых мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў праваслаўных, а таксама тых, што паслужылі Табе і ў юрэйскім сане, і ў царкоўным прычсці, і ў манашаскім чыне, і ў вечных Тваіх сялібах са святымі іх упакой. Памяні, Госпадзі, душы спачылых рабоў Тваіх, бацькоў маіх, імён іх, і ўсіх сваякоў па плоці, і прабач ім усе саграшэнні вольныя і міжвольныя, падай ім царства і далучэнне да вечных Тваіх даброт, і Твайго бясконцага блажэннага жыцця асалоду. Памяні, Госпадзі, усіх спачылых з надзеяй на ўваскрасенне і жыццё вечнае айцоў і братоў нашых і сясцёр, і тых, што тут ляжаць усюды, праваслаўных хрысціян, і са святымі Тваімі, дзе ззяе святло аблічча Твайго. Усялі іх і нас памілуй, як добры чалавекалюбны. Амінь. Падай, Госпадзі, адпушчэнне грахоў усім, якія раней адышлі з верай і надзеяй на ўваскрасенне, айцам, братам і сёстрам нашым, і ствары ім вечную памяць. Малітва апошніх опцінскіх старцаў. Госпадзі, дай мне з душэўным спакоем сустрэць усё, што прынясе мне сённяшні дзень, дай мне цалкам аддацца волі Тваёй святой у кожную пару гэтага дня, ва ўсім накіруй і падтрымай мяне, якія б я не атрымаў звесткі на працягу дня, навучы мяне прыняць іх са спакойнай душой, цвёрдай упэўненасцю, што на ўсё святая воля Твая. Ва ўсіх словах і справах маіх скіруй маімі думкамі і пачуццямі, ва ўсіх непрадбачаных выпадках не дай мне забыць, што ўсё паслана Табою. Навучы мяне шчыра і разумна абыходзіцца з кожным членам сям'і маёй, нікога не бянтэжачы, не засмучаючы. Госпадзі, дай мне сілу перанесці стому сённяшняга дня і ўсе падзеі на працягу дня, кіруй маёй воляй і навучы мяне маліцца, верыць, спадзявацца, цярпець, прабачаць і любіць. Амінь. Малітва іерасхіманаха Парфенія Кіеўскага. Госпадзі Ісусе Хрысце, Сыне Божы, не дапусці, каб мітуслівасць, самалюбства, пачуццёвасць, нядбайнасць, гнеў панавалі нада мной і выкрадалі мяне ў любві Тваёй. О Госпадзі, Стварыцелю мой, усё спадзяванне маё, не пакінь мяне без удзелу ў блажэннай вечнасці. Зрабі так, каб і я паследаваў святому прыкладу Твайму, быў пакорным уладам нада мною пастаўленым. Дай мне тую чысціню духа, тую прастату сэрца, якія робяць нас дастойнымі любові Тваёй. Да Цябе, о Божа мой, узнашу душу і сэрца маё, не дай загінуць стварэнню Твайму і пазбаў мяне ад адзінага найвялікшага зла — граху. Зрабі, Госпадзі, так, каб я пераносіў з такой самай цярпелівасцю хваляванні і скрухі душэўныя, з якой радасцю прымаю ўцехі сардэчныя. Калі Ты хочаш, Госпадзі, можаш ачысціць і асвяціць мяне. Вось аддаю сябе Тваёй добрасці просьбаю вынішчыць ва мне ўсе супраціўныя Табе і далучыць да ліку выбраннікаў Тваіх. Госпадзі, адымі ад мяне бяздзейнасць духу, якая марнуе час, мітуслівасць думак, якая перашкаджае Тваёй прысутнасці, рассейвае маю ўвагу ў час малітвы. І калі на малітве я ухіляюся ад Цябе сваімі думкі, то памажы мне, бо гэтая рассеянасць не была няўмыснай, і ухіляючы розум, каб не адвярнуў я сэрца Тваё ад Цябе. Вызнаю перад Табой, Госпадам Богам маім, усе грахі майго беззаконня, цяпер і раней, учынёныя перад Табой, адпусці мне іх дзеля імя Твайго святога і спасі душу маю, якую Ты адкупіў каштоўнаю крывёю Тваею. Аддаю сябе міласэрнасці Тваёй, аддаюся волі Тваёй, рабі са мной паводле добрасці Тваёй, не паводле зласлівасці і беззаконня майго. Навучы мяне, Госпадзі, размяркоўваць свае справы так, каб яны садзейнічалі праслаўленню Твайго святога імя. Змілуйся, Госпадзі, над усімі хрысціянамі, пачуй жаданне ўсіх, хто кліча Цябе, пазбаў цягага зла, спасі рабоў Тваіх імёны, пашлі ім радасць, уцеху в журбе і міласць Тваю святую. Госпадзі, малю Цябе асабліва за тых, хто мяне чым-небудзь пакрыўдзіў, засмуціў або якое-небудзь зло ўчыніў мне, не карай іх за мяне грэшнага, а вылі на іх добрасць Тваю. Госпадзі, малю Цябе за ўсіх, каго я грэшны засмуціў, пакрыўдзіў або спакусіў словам, учынкам, думкаю, наўмысна ці незнарок. Госпадзі Божа, даруй нам нашы ўзаемныя крыўды, выгані, Госпадзі, з сэрцаў нашых усялякае абурэнне, падазрэнне, гнеў, злапамятнасць, сваркі, ўсё тое, што можа перашкаджаць любові і змяншаць браталюбства. Памілуй, Госпадзі, тых, якія даручылі мне грэшнаму, недастойнаму маліцца за іх. Памілуй, Госпадзі, кожнага, хто просіць Тваёй дапамогі. Госпадзі, зрабі гэты дзень днём міласэрнасці Тваёй, падай кожнаму паводле просьбы яго, будзь пастырам тых, што заблудзілі, правадыром і святлом для недасведчаных. Настаўнікам для неразумных, бацькам для асірацелых, памочнікам для прыгнечаных, лекарам для хворых, суцяшальнікам для тых, што пры смерці, прывядзі нас усіх да жаданага канца, да Цябе, прыстанішча нашага і блажэннага ўспакаення. Амінь. Дастойна ёсць сапраўды ублажаць Цябе, Багародзіцу, заўжды блажэнную і найчысцейшую, і Маці Бога нашага, пачэснейшую за херувімаў, і непараўнальна слаўнейшую за серафімаў, што непарушанаю нарадзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе велічаем. Слава Отцу, Сыну, Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, дзеля молитвы Пречистой Твоей Мати, преподобных и богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.